У архіўным фондзе Лукі Бенде, славутага адыёзнымі рэцэнзіямі і нападамі на ворагаў народа, захоўваецца сціплы сшытачак. На пацёртай вокладцы яго значыцца Ю. А. Таубін, лірыка, эпас, выбраныя вершы 1928-32 года. Бенде ахвотна прыбіраў да рук цэлыя бібліятэкі арыштаваных пісьменнікаў, часта граючы ў лёсе апошніх страшную ролю. Іншыя канфіскаваныя рукапісы знішчаліся, а крывавы збор Бенде захаваўся, як і згаданы зборнік Таубіна. Хоць на ім і стаіць штамп «Падпісаны ў друк», ён ніколі не выходзіў у свет. Інтэлект і начытанасць аўтара ўражваюць. Яго паэтычны дар відавочна больш шырокі за межы, усталяваныя для пралетарска-сялянскай паэзіі. У разгромнай рэцэнзіі на першы зборнік Юлія Таубіна «Агні» пісалася: паэт, член пралетарскай арганізацыі пісьменнікаў, дае мотто, то бок эпіграф, да сваёй кніжкі вытрымку з заядлага беларускага контррэвалюцыянера, паэта Владзіміра Дубоўкі. Па-другое, ва ўсёй кніжцы мы не знайшлі ніводнага слова, дзе гаварылася б аб партыі, аб рабочым класе, які будуе сацыялізм. Што паробіш, калі ў свеце Таубіна устае барадаты, ускудлачаны, гайны і хворым юнацтвам чаруе, калі аўтар быў не рамеснікам, а паэтам. Узяўся ён такі з сям'і яўрэя-аптэкара, які пераехаў у Мсціслаўе пасля грамадзянскай вайны. Друкавацца Юлі пачаў яшчэ ў школе, а ў 16 гадоў наважыўся звярнуцца да Якуба Коласа з вершаваным віншаваннем з нагоды прысваення паэту звання народнага. «Прывітанне ж табе, маладняцкае, ад дзяцей тваіх аралянят». Калі Юлій стаў студэнтам Мсціслаўскага педтэхнікума, у яго з'явіліся сябры Аркадзь Куляшоў і Змітро Кастапенка. Усе таленавітыя, натхнёныя, тройца аб'ядналася ў творчую групу «Мсціслаўц», увашлі ў маладняк. Актыўна друкуюцца, выступаюць. Такім у той час бачыў наша героя Сяргей Грахоўскі. Сярод пісьменнікаў Таубін быў адметны ад усіх. Зрэнкі аксамітна-чорных вачэй здавалася бачыць на вылёт. Выразныя тоўстыя губы нечым нагадвалі Пушкіна. У свае 19 гадоў ён хадзіў трошкі сагнуты, нібы толькі ўстаў з-за стала. На пачатку 1927 года маладняк правёў ідэйную прапоўку. Пазбавіліся непажаданых элементаў, у тым ліку Змітрака Астапенкі, Петруся Броўкі і Юлія Таубіна. Юлій з гэтай нагоды не надта пражываў. Уласны паэтычны свет яго цікавіў больш. Праз 2 гады педтэхнікум у Мсціслаўі закрылі, непарушная тройца едзе ў Мінск. Тут яны ўступаюць у Беларускую асацыяцыю пралетарскіх пісьменнікаў, скарочана «Белап». Гэтая арганізацыя варагавала з маладняком. Уласна, Таубін паступіў на літаратурны факультэт педінстытута. Утраіх Таубін, Астапенка, Куляшоў яны здымалі пакой на вуліцы Розы Люксембург. На той час славутая менская Розачка была беларускім парнасам. Тут жылі, акрамя нашых мсціслаўцаў, Петро Глебка, Сергей Дарожны, Віктор Казлоўскі, Максім Лужанін і яшчэ чарада юных паэтаў. Па ўспамінах сучаснікаў Юлій Таубін быў з выгляду хмурнаваты, быццам трохі заспаны, увесь ва ўладзе паэзіі. То піша вершы, то спявае. Дома ў яго увесь час нагучалі радкі Купалы, Богдановича, Пушкіна, Міцкевіча, Беранжэя, Верлена, Баріна, Шэлі, Шиллера і Гейне. Карацей, ён быў на сваёй хвалі. На вечарынах чытаў вершы любімага Гейне у арыгінале. Публіка не слухала. Юлій крыўдзіўся і шчыра не разумеў, у чым справа. У нумары 2 часопіса «Маладняк» за 1931 год чытаем: 5 лютага адбыўся творчы вечар членаў Белап Ю. Таубіна, З. Астапенкі і А. Куляшова
У абгаварэнні твораў прынялі ўдзел таварышы Галавач, Лихадзееўскі, Барашка, Багун, Кучар, Мікуліч, Бэнда. Таварышы, падкрэсліваючы значны фармальны рост Таўбіна, Астапенкі, Куляшова, рэзка крытыкавалі адставанне іхняй паэзіі ад задач рэканструкцыйнага перыяду. Таўбіна абвінавацілі ў псіхокапанні. Яго арыштавалі у 1933. Прычынай назвалі ліст, атрыманы ад цёткі, якая эмігравала в Амерыку. Прысуд, 2 гады высылкі ў Тюмень. Рэжысёр Тюменскага тэатра Уладзімір Мас, таксама сасланы, згадваў пра Таўбіна. Калі я пачуў ягоныя вершы, яны мяне ўразілі. Уразілі перадусім тым, што былі адзначаныя пячаткай сталага майстэрства і бездакорнага густу. У гэтым невялікім ростам, ціхім, несамавітым, вельмі прыгнечаным і таму сумным юнаку я адразу адчуў чалавека вельмі высокай культуры, найтанчэйшага інтэлекту, рэдкага паэтычнага таленту. І ў высылцы Таўбін вывучае замежныя мовы, шмат перакладае, піша гістарычныя паэмы на рускай мове. У 1937 яго арыштавалі паўторна. Этапавалі ў Мінск. А тут ужо рыхтавалася акцыя да дня нараджэння камсамола. За 2 ночы 29 і 30 кастрычніка 1937 былі расстраляныя некалькі дзесяткаў беларускіх пісьменнікаў і навукоўцаў. Разам з Таўбіным каля сценкі апынуўся яго былы аднакурснік па педтэхнікуме Зяма Півавараў. Калі Юлій з сябрамі паехаў у Мінск, Зяма кіраваўся на Ленінград. Вось, сустрэліся. Юлію Таўбіну было 26 гадоў. Падчас выпадковай сустрэчы ў верасні 1937 у мінскай турме Таўбін крыкнуў знаёмаму: «Маё следства закончана, абвінавачваннем служыць нарыс Кучара». А вось урывак з таго нарыса. Творчасць Таўбіна, яго актыўнае ігнараванне нашай рэчаіснасці, захапленне буржуазнай прадажніцкай гнілой культурай, замкненне ў кола сваіх псіхалагічна хворых успрыманняў, рамантычнае эстэцтва – усё гэта вынікае з нянавісці яго, Таўбіна, да дыктатуры пралетарыяту, да нашага сацыялістычнага будаўніцтва. Пасля расстрэлу Таўбіна яго цудоўныя пераклады былі апублікаваныя ў анталогіі новай англійскай паэзіі. Праўда, прозвішча перакладчыка паставілі іншае – М. Гутнер.